Вітаю вас, дорогие сябры, у праграме «Дыаблог пра мову». Мяне зовут Алена Траценко. Я запрашаю вас да гутаркі пра роднае слово. У ёй, дарэчы, кожны з вас можа браць удзел. Дастаткова толькі звярнуць увагу на адрас нашага блога ў інтэрнэце ці падчас перадачы даслаць смс-паведамленне, якое вас зацікавіла. Нашы госці – гэта людзі, якія любяць мову, якія гавораць па-беларуску, якія шмат робяць дзеля пашырэння функцыянавання беларускай мовы, як у нас у краіне, так і ва ўсім свеце. І сёння я вам прадстаўляю маю суразмоўцу. Гэта Ірына Глушэц, загадчыца аддзела народнай традыцыйнай культуры Гомельскага абласнога цэнтра народнай творчасці, магістр мастацтвазнаўства, фалькларыст-практык і неабыякавая грамадзянка сваёй краіны. Вітаю вас, Ірына. Добрага дня. Ірына, наколькі, зыходзячы з вашага досведу, сёння ў грамадстве праяўляецца цікавасць да ўсяго беларускага? Апошнім часам заўважаю, што неяк цікавасць узрасла. Тыя ж вышымайкі. Ну, а калі вопратку ў бок адкінем, яшчэ чым цікавяцца нашы людзі? І якія гэта людзі? Па ўзросце, па прафесіях? Ёсць людзі, якія цікавяцца спевамі, танцамі, традыцыяй, мовай менавіта. І людзі рознага ўзросту, больш пераважае моладзь. І гэта прыемна. Ну так. А дзе больш запатрабавана традыцыйнае беларускае мастацтва, культура, мова? У нас у Беларусі ці ўсё ж такі за мяжой, як вы лічыце? Складана мне параўноўваць за мяжой не так многа была, каб ведаць, як яно запатрабавана, но, па-мойму, запатрабаванасць ёсць і тут, і там. І ёсць нават там у сацыяльнай сетцы знаёмая жанчына з Польшчы, вывучае беларускую, вельмі гэтым цікавіцца, дапамагаю ёй так, як магу. І такія прыклады, напэўна, не адзінкавыя. Ну, канешне. Ну і ў Расіі, мне здаецца, таксама цікавіцца беларускай культурай, бо шмат агульнага. Ну, недавно там напісаў таксама ў сацыяльнай сетцы малады чалавек з России, там адказвала яму па-беларуску, яму так спадабалася, напісаў, што прыемна гучыць, но не ведаю, як яму гучыць. Ён ужо стаў прыхільнікам усяго беларускага, як мінімум беларускай мовы. Ірына, каб лепш вас пазнаёміць з гледачом, я прапаную колькі фотаздымкаў, а вы паспрабуйце іх пракаментировать. Так, мой дыплом у Неглебцы, абратваджэння пахавання стралы. Экспедыцыя казацкі Балсуны, Веткаўскі раён, канцэрт выступ у Мінску з неглебскімі жанчынамі. Нават у Мінску. Экспедыцыя ў Лельчыцкі раён працоўная. Мой выступ на фальклорным пляцоўцы фестывалю Лельчыцах. Фестываль «Берагіня» з калектывам 30-й школы. Усё памятаеце? Выстава працоўная. Камандзіроўка на фестываль у Ліду. Так. Адкрыццё каляднай выставы ў нашым цэнтры. Камандзіроўка на абратваджэнне пахавання стралы. Зайздросцяць вам, Ірына, таму што шмат ведаеце, шмат дзе бываеце? Ну, часта бывае зайздросцяць, праца не толькі з гэтага складаецца. Ну, цікава, цікава. А што гэта за музычны інструмент на апошнім фотаздымку быў? Гэта колавая ліра. Традыцыйны інструмент быў распаўсюджаны і на тэрыторыі Беларусі, і на тэрыторыі Расіі. Адчуваю, што ваша цікавасць да таго, чым вы займаецеся, прыйшла не ўчора. Як, напэўна, і цікавасць да беларускай мовы. Калі гэта адбылося? Калі вы прыйшлі да беларускага слова? Запатрабавала гэтага навучання ва ўніверсітэце. Размаўляць па-беларуску, таму што выкладчыкі ва ўніверсітэце размаўлялі па-беларуску. Ну і ўсё ж павага да выкладчыкаў, трэба на адной мове размаўляць, таму стала і па-беларуску размаўляць. А ўжо такая размоўная беларуская мова, гэта калі пазнаёмілася з сябрамі студэнцкага этнаграфічнага таварыства. І
ось у 9-м годзе ездзіла з імі ў экспедыцыю ў Калінкавіцкі раён. Там 2 тыдні только па-беларуску. Ну і таксама стомленасці. Дадому прыехала, я ні на якой мове не магла размаўляць дні 3. Ірына, у нашым блогу гледачы пакідаюць свае пытанні. Вось наша пастаянная глядачка Александра Карпушанка задае пытанне. У мяне ёсць маленькая дачушка. Хачу, каб разам з рускімі песенькамі, пястушкамі, гульнямі яна ведала і беларускія. Парайце што-небудзь. Ці ёсць у вашым актыве песенькі, пястушкі, можа, літшылкі, любыя творы вуснай народнай творчасці, якія вы збіраеце? Таксама. Канешне, ёсць. Зараз пакуль для мяне не вельмі актуальна, таму што больш гэтым людзі цікавяцца, калі ўжо свае дзеці ёсць. У Неглебцы жанчына расказвала, як малыя былі, матулі на полі працуюць, ну, а дзеці ўжо са старымі дома заставаліся. Ну і хацелі, каб ужо маці дадому прыйшла, так ўжо клікалі там: дожджык, дожджык, секані, матку з поля прыгані. Ну і так пакуль не пойдзе дожджык. Ну, часам дожджык ішоў. А ўжо калі надакучыў дожджык, то там ўжо крычалі на яго: дожджык, дожджык, перастань, мы поедем на Ярдань, Богу молиться, Христу поклониться, чашечка скінецца, дожджык унімецца. Ну, трэба сказаць, што вось мне гэтыя заклічкі, ці як іх можна яшчэ назваць, знаёмыя. Мы таксама ў дзяцінстве прыгаворвалі дожджык. Ірына, скажыце, калі ласка, а чаму аб'ектам свайго даследавання вы выбралі менавіта традыцыйную беларускую культуру? Ну, як традыцыйную беларускую культуру, то нешта прывяло. Таму што каледж заканчвала, я хацела паступаць, ну, спрабавала паступаць на кампазітарскую акадэмію музыкі. Не атрымалася. Ну, з сяброўкай пашлі ў бібліятэку, адкрылі даведнік для тых, хто паступае ў ВНУ. Ну, такая спецыяльнасць этнафоназнаўства. Не ведала, што такое, ну, падумала, разабрала. Да, гучыць прыгожа. Разабрала так па частках этна, народная фона, гук, знаўства. Ну, падумала, што нешта падобнае на музыказнаўства. Ладно, ну, цікава. А аказалася, што гэта вельмі практычная спецыяльнасць, што нас больш не тэорыі вучылі, а практыцы выконваць, спяваць, іграць, танчыць. Я ведаю, што адна з нашых глядачак, яе завуць Юзефа Цішкевіч, яна пакінула ў блогу сваё пытанне. Пытанне такое: адкуль бяруцца такія загадкавыя назвы? Жаніцьба коміна, іваджэнне і пахаванне стралы. Напэўна, нашым продкам было зразумела, а нам дык не зусім. Дзякуй. Жаніцьба коміна. Комін – гэта тое, чым асвятлялі хаты да керасінавых лямп. Калі прыйшлі керасінкі, а потым электрычнасць, то ўжо комінам не карысталіся, таму гэты абрад толькі ўжо ў рэканструкцыі існуе. Я зразумела, навошта яго жаніць, адкажыце Юзефе? Жаніць яго трэба, таму што гэта ім карысталіся ў зімовы перыяд, калі доўгія ночы і трэба было асвятляць хату. Ну, калі жэніцца, то яшчэ святлей у хаце будзе. Жэняць яго з працай. Ну, таму жаніцьба. Так. Ён дапамагае працы, таму іх і жэняць. Ну, а ваджэнне і пахаванне стралы? Ваджэнне і пахаванне стралы – гэта абрад пасоджа. Ну, вось у Веткаўскім раёне жанчына адна казала, што за назва такая ваджэнне і пахаванне стралы. Няма у нас такога. Так у вёсцы так не называецца? Нет, называюць там стрела, хаваць стрелу, ну, кажуць там хаваць стрелу, больш вадзіць стрелу, ці там ужо ганяць старцоў, ну, тое, што суправаджае гэты абрад. Так атрымоўваецца, што ваджэнне і пахаванне стралы гэта ўжо прыдумалі самі навукоўцы? Так. А навошта тую стралу вадзіць, навошта яе хаваць? Вадзіць і хаваць стрела – гэта маланка. І вадзіць яе і хаваць – гэта адвесці ад хат.
яе, каб біла ў поле чыстае. Вы даследуеце абрады на Гомельшчыне. Скажыце, ёсць сярод іх такія, якія нідзе ў нашай краіне і тым больш за межамі не паўтараюцца? Ну вось гэта жаніцьба коміна. У нас цікавы юраўскі карагод на Тураўшчыне, на Юр'я абрад. Там робяць такі ж каравай, амаль такі ж, як на вяселле. Вельмі прыгожы. А сэнс гэтага абраду? Сэнс? Спрыянне ўрадлівасці і ураджаю. Ірына, ёсць у нас відэаматэрыял, запіс абраду, ваджэння і пахавання стралы. Кажучы, гэта я кажу, як навукоўцы кажуць. Так, давайте паглядзім. Гэта казацкія балсуны. Яны спявалі летнюю песню на пачатку, таму што гэты абрад мяжа вясны і лета. Калі абрад скончаны, закончылася вясна, і вясенніх песен спяваць нельга. Ужо пачынаецца лета. Зразумела. Ну, мне вельмі прыемна было бачыць, што і моладзь удзельнічае, і дзеці удзельнічаюць у гэтым абрадзе. Для дзяцей было цікава карнавал, перапрананне. Там жанчына з мужчынам перапраналіся наадварот, і іх называлі старцамі, і іх ганялі. Дзеці там задзіраліся з імі. Калі у дзяцей запытаць з той мясцовасці, яны не будуць ведаць, што такое стрела, но яны ведаюць, што такое старцы, што такое ганяць старцоў. Ну, няхай хаця б з гэтага цікавасць прачынаецца. Ірына, а якія яшчэ элементы нематэрыяльнай культурнай спадчыны Гомельшчыны прыняты пад ахову ў межах Беларусі? Так, яшчэ ёсць, акрамя абрадаў, таксама у нас на Гомельшчыне гэта шанаванне каменных крыжоў, такое вельмі цікавае, каменныя дзевачкі. Я чула пра гэта. Я калі там была, то я першы раз у сваім жыцці пабачыла менавіта такое адносіны да нежывога, як да жывога. Да гэтага камня, з гэтым крыжом, з дзяўчынкай размаўляюць, пытаюць, як яна сябе адчувае. Упрыгожваюць яе, каралі вешаюць, адзенне, вопратку мяняюць. Прайсці міма, трэба абавязкова нейкі падароначак, ласуначак, нейкія ягадкі, кветачкі пакласці. Так, а яшчэ? Так, яшчэ традыцыі выпякання вясельных караваяў, таксама калядныя цары, гэта нават ужо пад аховай ЮНЕСКО, рэспубліканскія таксама стравы ёсць, масляны баран. Цікавая, напэўна, смачная, не ведаю, выглядае смачна на фота. Тэхналогіі ткацкія, тэхналогіі вырабу лапцяў, шапавальства. І такія ёсць, і шапавальства ёсць. Цудоўна. Многа. Ірына, наступнае пытанне з блога ад Аркадзя Ўласеня. Сам матэрыял, з якім вы сустракаецеся ў працы, ён хіба не вычарпальны? Я лічу, што не вычарпальны, таму што фальклор – гэта вусная традыцыя, і яна змяняецца, яна кожны раз узнаўляецца па-іншаму. Так. І таму кожнае гэта ўзнаўленне ўжо цікавае. Такі вельмі яркі прыклад, казацкія балсуны, з якіх мы відэа глядзелі. У іх ёсць вясенняя песня «На том баку», дуба сякуць на этом трэске, на том баку цалуюцца, на этом смешкі. Гэта нейкая частушка? Нет, гэта вясенняя заклічка, гуканне. На гэтым смешке. Гэта запіс 80-х гадоў, ці канец 70-х.
Калі вось, ну, фота мы бачылі з казацкіх балсуноў у 11 годзе, там была гэтыя жанчыны, ну, ужо старэйшыя, уже якія смешкі. Яны спелі, а на гэтым не з кім. На том баку цалуюцца, на гэтым не з кім. Ага. Варыянтнасць прысутнічае таксама. Ну так, гэта адна з характэрных рыс фальклора як вуснай традыцыі. Вам, як даследчыку і спецыялісту ў галіне народнай традыцыйнай культуры, у блогу адрасавана відэапытанне. Павукоў саломы упершыню я ўбачыла ў музеі пад адкрытым небам, што пад Мінскам. Скажыце, а да якога часу такіх павукоў можна было ўбачыць у простай сялянскай хаце? Саламяныя павукі, наколькі ведаю, былі распаўсюджаны па большай тэрыторыі Беларусі. Зараз ведаю, што ў Жыткавіцкім раёне ў вёсцы Пагост Кацярына Паншэня навучае дзетак, маладое пакаленне іх плесці. Іх рабілі на каляды, вешалі над сталом у хаце. І яны выконвалі функцыю такога абярэга. Яны збіралі ўсё негатыўнае, што так адбывалася ў хаце, ну таму іх на наступны год перад наступнымі калядамі трэба было спаліць гэтага павука і зрабіць новы. Ну, гэта такая своеасаблівая гірлянда, якая складзена з некалькіх элементаў з саломы. Такіх трохкутнічкаў саламяных. І зноў я запрашаю вас паслухаць яшчэ адно відэапытанне. На гэты раз дапытлівая глядачка, якую запісаў наш аматар і добраахвотны памочнік нашай праграмы Сяргей Пашук. Наколькі часта вы сустракаецеся з беларускамоўнымі носьбітамі? Ці былі такія словы, якія вы чулі ад іх упершыню і якія ўразілі вас? Зразумела. Гэта ўжо, напэўна, наконт вашых экспедыцый, вельмі частых. Так, гэта наконт экспедыцыі. Ну, і нават не толькі. Калі прыслухацца, то можна і ў горадзе пачуць вельмі прыгожае маўленне па-беларуску менавіта, а не па-руску. Толькі трэба так заўважаць. Я вось неяк стала апошнім часам заўважаць, можа, што больш шчыльна гэтым займаюся. А экспедыцыйнае, так, напрыклад, мне вельмі такі прыгожы падабаецца дыялект Тураўшчыны. Вось Жыткавіцкі раён, нават калі там па працы надаецца тэлефанаваць у Брэсцкую вобласць, там Столінскі, Пінскі, так усё гэта іх мякка, так прыгожа, неяк там патэлефанавала, нешта ў Жыткавічах там папрасіла па працы. Но мне кажуць, там, не хвалюйцеся, Валер'ёна, зробімо, все зробімо. Так, ну а вось Веткаўскі раён вы вельмі часта згадваеце сёння. Якая гаворка там? Магчыма, якія словы вы чулі ўпершыню ад тых бабулек? Ну, калі браць дыялект мясцовы, то есть такое слово, якое так збірае такой каларыт. Гэта перявулкамы. Перявулкамы, да, эр мяккая, на канцы мы, там рукамы, нагамы, галавамы. А слоўнічак, напрыклад, там чырвоны, галны. Чырвоны гэта галны, так? Да. Строчкі гэта стужкі. Так. Там талерка называецца латкай. Ірына, калі у вас пытаюцца, у чым адметнасць беларускай мовы, што вы адказваеце? Калі умець на ёй размаўляць, ці вось калі гэта носьбіты, якія захавалі дыялект старажытны, то вельмі прыгожа гучыць. Ірына, скажыце, гэта натуральна, калі чалавек працуе, ну, вось як вы, у цэнтры народнай творчасці, а вольны час свой прысвячае творчасці. Я ведаю, што вы маеце нейкі выканальніцкі вопыт. Так, чым вы займаецеся? Творчасць па-за працы, ну, гэта зараз музычны фольк-праект Ягорава гара. Там спяваю, іграю на музычных інструментах. Пакуль не танчу. Давайте паглядзім урывак кліпа. Ой, у лесе на тобочку колихала дівчинонька
Ірына, як вам падаецца, ці можна адчуць каштоўнасць беларускага фальклорнага матэрыялу, не ведаючы мовы? Я думаю, что можно. Потому что акрамя мовы, ну, акрамя словаў, ёсць спевы, ёсць музыка, ёсць Рухі, рытм, гукі. Так, акрамя гэтага многа складовых і не толькі словы, сэнс якіх. Дарэчы, я думаю, што нават гэтую песню там з першага разу зразумець складана, пра што яна. Гэта праўда, гэта Таму праўда. што тут дыялект. Нават людзі, якія гавораць і па-руску, і па-беларуску, яны наўрад ці адразу зразумеюць усе словы. Ну, магчыма, на 20-й раз, калі праслухаюць, можа ўжо і зразумеюць. Колькі гадоў таму вы запісалі яе? Гэта я запісала ў 11 ці 12 годзе. Ну, потым сколькі з гэтай песні яшчэ працавалі, каб яна набыла вось такі выгляд? Колькі працавалі, гэта ўжо так, ну, год-два. Ну, атрымалася, скажу, прыгожа. Я ведаю, што у вас шмат прыхільнікаў. Гэта моладзь ці пераважна людзі больш сталага ўзросту? Розны ўзрост. Калі глядзець на выступах, то рознага ўзросту людзі цікавяцца. Прыемна, што многа і моладзі. І мы больш і скіраваны на моладзь, таму што і апрацоўкі такія робім, каб моладзь ужо чула звыклыя рытмы, і праз гэта яна таксама звярнула ўвагу на тое, што мы спяваем. У нас ёсць яшчэ адна цытата з блога, аўтар яе Яўген Крышаеўскі. Як выглядалі старажытныя літары, мы больш-менш ведаем. А якімі былі ранейшыя ноты? Ці можаце вы адказаць на такое пытанне? Ну, гэта ўжо узгадаю сваю спецыяльнасць па навуцы мастацтвазнаўства і навучанне ў каледжы на музыказнаўстве. Ноты прыдумаў Гвідо де Арэца. Каб ён навучаў дзяцей спевам пеўчых. І каб зручней, ён узяў малітву каталіцкую святому Іану, дзе кожны радок пачынаўся з новага гука, які вышэй быў. І вось гэтыя гукі назваў па назвах радкоў. Атрымалася ут, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ут. У нас цяпер до. Ну так. А чаму змянілі ут? Спяваць нязручна. Ну так, ці до, ці ут. Заканчваецца на зычны, гэта нязручна. Ірына, і напрыканцы праграмы наша традыцыйнае пытанне, як вы лічыце, як зрабіць беларускую мову модным трэндам? У маім выпадку гэта былі настаўнікі, якія размаўлялі па-беларуску. Ну, таму жадаю, каб чалавек знайшоў сабе такога настаўніка, які яго пацягне за сабой, да якога ім будзе імкнуцца. Ну і таксама знайсці сяброў, з якімі можна ўжо разам навучацца, удасканальвацца ў гэтай сферы. Ну, цудоўна, кожнаму па настаўніку і кожнаму добрых сяброў беларускамоўных. І ўсё будзе цудоўна. Канешне. Ірына, я дзякую вам за ваш досвед. Дзякую вялікі вам. Вельмі прыемна з вамі размаўляць. Дзякую, што запрасілі. Шаноўныя гледачы, пра сувязь культуры і мовы сёння разважала Ірына Глушэц, загадчыца аддзела народнай традыцыйнай культуры Гомельскага абласнога цэнтра народнай творчасці, удзельніца музычнага фольк-праекта «Ягорава гара». Паважаныя тэлегледачы, дзякую вам за вашу актыўную жыццёвую пазіцыю. Звяртайцеся ў наш блог, пакідайце там свае запісы, а падчас перадачы дасылайце смс-паведамленні з пытаннямі, якія вас цікавяць. З вами была Лена Трацэнка. Я жадаю вам усяго найлепшага і развітваюся да наступнай сустрэчы.